Добрый дзень! Зноў пятніца, і мы працягваем далей нашу акцыю. Набліжаецца асаблівы дзень. Дзень, калі нават неба становіцца вышэйшым, а сонца свеціць ярчэй. Чаму? Таму што прыйшла вясна, і прыйшло свята цудоўных жанчын. Мілыя жанчыны, вы – галоўная таямніца гэтага свету. Вы, як першыя пралескі, пяшчотныя, далікатныя і такія доўгачаканыя. Хочацца пажадаць вам простага шчасця. Няхай у вашай хаце заўсёды будзе цёпла і утульна. Няхай дзеці радуюць поспехамі, а мужчыны даряць кветкі не толькі ў свята, а кожны дзень. Няхай ваша прыгажосць зяе ярчэй за любыя дыяменты, а сэрца заўсёды будзе поўнае любові. З вясной вас! З любоўю, з 8 сакавіка. Будьце шчаслівы!